Вітаю вас, браття і сестри. Я звертаюсь до вас як до братьев, тому що ми славяне браття, і коли не всі славяне, то принаймні ми люди з Речі Посполитої. Я похожу з Смоленської шляхти, з інших регіонів, там з Могилівщини так само. І я розмовляю по-білоруську, але я ніколи не був громадянином Білорусі. Я знаходжусь зараз у Польщі. Як ви бачите, багато моїх відео у польській мові. Але зараз маю увагу награць таксама по-беларуску в нагоду для того, што мы маем зараз серпень альбо жнівень по-беларуску. Гэта месяц змагань, месяц, у яком беларусы паказалі сябе і свой характер. На жаль, беларусы часамі шмат памяркоўныя, можете абразіцца на мои слова, але я ўважаю, што гэта трохі дрэнна. І беларусы не робяць гвалтоўных рухаў. З іншых бокаў, беларусы гэта вельмі інтэлігентны і шляхетны народ. І в жніўню 2020 года увесь свят гэта забачыў. Только не весь свят гэта зразумеў. Што я маю на ўвазе? Большасць беларусаў разумеюць, што палітика Москвы, імперыялістычная палітика, мы тут зараз супраць вайны, якую праводзіць Москва. Большасць палякаў, 99%, на боку Украины. Нават тых палякаў, якія критикуют украинцев, они и так ніколі не будут прорасійскія, потому что мы памятаем гісторыю. И история надаль есть в наших сердцу и в нашей душе. Я сподіваюсь, что шмат белорусов памятают историю, але не все. И это и не все, не только ябатьки. Ябатьки выступают супраць Великого княства Литовского, супраць поляков и супраць власной мовы, что паскудно. Але я бачил шмат белорусов демократичных, проевропейских, якія таксама выступают супраць власной мовы, свідомости и идентичности. Так вот, сколько слов для разумения. Вы можете за мной не сгодиться, але вы можете приехать в Польшу, поразмовлять с поляками и переконайтесь в том. Большасць поляков скептична для Унии Европейской. Еврозвяз каждый год накладает санкции на Польшу, атакует польский народ. Например, в Польше мы маем только жанчын, кабет и мужчин. Для Брюсселя это штосьці ненормального. Мы повинны иметь 300 разных полов людей. Для Брюсселя Польша повинна приймаваць мігрантов не только з Беларусі і Украины, а ровніш з іншых краёв, якія не ведаюць ані польскую мову, ані польскую культуру. Я, напрыклад, вельмі люблю і кахаю розныя культуры. Я кахаю Турцыю і армян таксама, czyli мне в гэтым конфликте хочу быть нейтральным. Я знаю шмат арабов і маю шышу и іншыя элементы культуры всходу. Вśród моих продков, напевно, были таксама татары, и я был в Казахстане. Это вельмі приемный для меня край. Натомість я не жадаю собі мультикульти. В Польше так само, як 99% поляков. Коли не 99, то може 96, але розница невеликая. Мы так само, большасць поляков супраць абортов, они костельные, религийные, czyli еще больше консервативные, чем я. Натомість белорусины, якія едут до Европы, до Литвы, до Польши, слушно утекают от режима ябатьков, от чекистов. Зараз чекисты з Кремля окупуют по воле Беларусь. Але гэтыя люди с одной оккупацией приезжают до іншую. Еврозвяз не заинтересован в справах Беларуси. Еврозвяз амаль не дает гроши для Беларуси, только для политиков. Это не то, что я оскоржаю, я говорю факт. Але найголовніше, что Еврозвяз усюду впроваджает ограничения, феминистичные забабоны, марши рувенства. Например, в Польше так само они есть, але там амаль нема поляков. Все поляки супраць, и приезжают немцы на автобусах, чего я бачил власними очами. И Уния Европейская, на жаль, за нашей спиной договаривается, домовится с Россией, коли трэба, с хінчиками, так и трэба. И мой апель для белорусов, кабы мы трымаліся разом, белорусы и Польша, кабы всходняя Европа была незалежна от заходней и так само от Азии, czyli от Москвы. А поляки разумеют белорусов. Не все и не завжди, але шмат поляков. Трэба попросту размаўляць, трэба контактовать и свои проблемы вырашаць нам, славянам, между собой, кабы нам ані Брюссель, ані іншыя краі не диктовали, что мы маем рабіць. И хочу павіншаваць, бажаю пагратулаваць беларусов, тых, кому удалося штосьці, атрымалася штосьці зрабіць сваім жыццю, выехаць.
Так само я ведаю о аферах, таких як Бондаренко. Мы маем проект в Радоме, каб назвать улицу Кучи его имени. І інших аферах режима на Мінску. І маем надею, что белорусы змагаюцца не зазря, а маюць свою мету, и мы между собой повинны сами себе дапамагаць. А зараз, калі ласка, я хочу вам показать видео моего сябра, якой ездит с помощью гуманитарной до Украины и калісьці ездил на Беларусь и дапамагал белорусам. Поглядите, калі ласка. Sabry Białorusy. Nazywam się Artur Łepecki. Jestem przedstawicielem Stowarzyszenia Orzeł Biały. W roku 2001 jako młody człowiek zostałem w Mińsku podczas manifestacji antyłukaszenkowskich zatrzymany, aresztowany. Dzisiaj, w trzecią rocznicę waszego niepodległościowego, wolnościowego wystąpienia, serdecznie was pozdrawiam. Życzę wszelkiej pomyślności na drodze do osiągnięcia przez Białoruś pełnej niezawisłości, niepodległości i praworządności. Żywie Białorus!